расшервонелы, с пеною для рота, стебал Лука Франтишека дубцом. Я выбью дуравство с себе, блазнота. Ты будешь у меня купцом. Я ведаю житё, я не святоша. Не гундлёвал, дык был бы старцем сам. Два гроша треба, кажешь? Я не гроша. Я тебе не дам. Я покажу тебе, паршивец Краков. Узнял Лука дубец над головой. Франциск не здрыганулся, не заплакал. На батьку кинул светлый позерк свой. Я с футром и со скурами дороги не буду больше спускаться по дзвене. Душу мою заполонили книги, яны и днем, и ночью снятся мне. У лютым гневе Лукиян Скорина скривил незадоволенно свой рот. Ворожа глянул с-под лба на сына, дубец со злостью кинул у город. Напевно, и не снилося пророку, что житие мяне так стебане, что мой любимый сын бельмом на боку с хвилины гэтай будзе для мяне. Я не вар'ят, прыкідвацца не стану ніколі бесхребетным дабраком. Я спадчыну перапішу Івану. Ты ж будзеш дасканання жабраком. Плыў белы воблак над пасадам нізка, вісеў над поймай ранішні туман. Рашуча прагучаў адказ Францыска. Я гандляваць не буду, як Іван. Хай Бог дапамагае вам з Іванам. Дай Бог здароўя маці і радні. У Кракаў я з купецкім караванам вучыцца еду праз 4 дні. Лічу я кнігі скарбамі сваімі. Хачу, каб ні пісьменнасці імгла, святло, што выпраменьваецца імі, не зацямніла, не перамагла. Глядзелі вочы ясныя, сухія, праз ранішнюю навалач імглы. Туды, дзе горда зносіла Софія над старажытным градам купалы.